Мене кличуть Олесь Бистрик, я сам з Новоградка, я історик, трошки громадський активіст і один з організаторів сьогоднішньої лекції. Хотів би трошки представити увогуле про нашу суполку, Новоградство. Мы все выходцы из Новоградка, которые объединялись на глебе любви до нашей родной земли, до минулого, до будущего. И у гэтых одна з метаў гэтага аб'яднання, у тым ліку папулярызацыя гісторыі роднага краю, яе каб зрабіць яе больш даступнай да шырокага кола людзей, каб неяк змясціць яе ў кантэксты беларускі, еўрапейскі, ну і такім чынам, не ведаю, умацаваць нашу супольнасць, так? Ну і вось дзеля гэтага мы вырашылі запусціць цыкл адкрытых лекцый, прысвечаных гісторыі Новоградку, пры падтрымцы Еўрапейскага звяза і пры спасыльніцтве гэтага тэатра Купалінка, дзе мы зараз знаходзімся ў прасторы «Радзіная Еўропа». У межах гэтай серыі у нас пакуль запланавана 5 лекцый, спадзяёмся, канешне, што будзе і болей, і яны будуць прысвечаны розным тэмам, розным перыядам гісторыі Новоградка. Але першая лекцыя пачынаем, в прынцыпе, ад самага пачатку. Яна прысвечана сярэднявеччу, інтэграцыі новагародскай зямлі і літоўскай зямлі ў 13 і 16 стагоддзі. І наш першы лектар Александр Іванович Груша. Прашу павітаць. Доктар гістарычных навук, зараз прафесар Інстытуту гісторыі імя Тадэуша Монтефеля Польскай акадэміі навук, знаны медыявіст, палеограф, аўтар больш за 140 навуковых прац, у тым ліку некалькі манаграфій, вельмі шмат артыкулаў. Сфер навуковых інтарэсаў Александра Івановича – гэта метрыка ВКЛ, органы ўлады, пісьмовая культура, дыпламатыя і права. І у тым ліку, вось, дарэчы, хацеў адзначыць, што Александр Іванович пісаў пра Новоградак у тым ліку, на старонках газеты палемізаваў аб патрэбе усталявання помніка Міндоўгу ў Новоградку, за што, я думаю, все вельмі вдзячны за такую пазіцыю. І, ну, яшчэ няма, але, вось, можа, дзякуючы нашай працы, гэты праект прасунецца, так? Недавно, дарэчы, вось выйшла апошняя кніга «Традыцыя і пераадоленне Русі ВКЛ у 12-16 стагоддзях». І так, такім чынам нас чакае вельмі цікавая лекцыя. Александр Іванович, прашу, дзякуй вяліка, што далучыліся да нашай ініцыятывы. Дзякуй вялікі. У першую чаргу хацеў бы падзякаваць усім прысутным, што вы знайшлі час прийти, послухать мою лекцию. Я не ведаю, як яна пойдзе, тому што на самой справе яна задумалася як навукова-папулярная лекцыя, атрымалася ўрэшце рэшт як навуковая. Але я пастараўся выкласці матэрыял такім чынам, каб гэта было цікава. Во всякім выпадку там будзе той матэрыял, хоць і выкладзены ў навуковай форме, які явна вас зацікавіць. Во всякім выпадку у меня вельмі вялікая номенклатура вёсак, якія калісьці ўваходзілі ў склад Новогородской земли, Новогородского повета, потом Новогородского воеводства. Все это родные назвы у многих селах, вёсочках. Я думаю, вы были, может быть, кто-то походить с этих населенных пунктов. В любом выпадку, некая сувязь, сардэчная сувязь з тым матэрыялам, які я пастараюся выкласці, ўсё ж такі будзе. Па-другое, я, конечно, вельмі ўдзячны Алесю за тое, што ён запрасіў мяне выступіць з гэтай лекцыі. Я двойчы яго дзякую, таму што я задумаў, як я ўжо сказаў, навукова-папулярную лекцыю, а ў выніку атрымаўся матэрыял, які можа быць карысны і для нейкай навуковай публікацыі. Але ў першую чаргу я спадзяюся на ваш водгук і
конечно, на самае-самае рознае пытанне. Чаму я браў вось гэту тэму? На самой справе я недоўга думаў у выбары тых ці іншых магчымых тэм. Чаму? Таму што Новагородок, ён, нягледзячы на тое, што ўзнік задоўга да з'яўлення Великого княства Літоўскага, ён атасамляецца з Літвой. Літва атасамляецца у нас у першую чаргу з Вялікім княствам Літоўскім. Больш за тое, Новагородок атасамляецца не проста з Літвой, а калыскай Великого княства Літоўскага. Во всякім выпадку такі арэол існуе. Можа быць, у нейкай ступені рамантызаваны арэол, але гэты арэол все ж таки мае нейкія падставы ў тым плане, што з некаторага часу Новагородская земля, во всякім выпадку некаторыя часткі Новагородскай землі, у прыватнасці паўночная частка, яны сапраўды адносіліся да Літвы, да літоўскай землі. Во всякім выпадку аб гэтым сведчаць крыніцы, актавыя крыніцы, прычым сведчаць аб гэтым даволі сцвярджальна і сістэматычна. Я хацеў разабрацца, з якога часу Новагородок стаў вось гэтай Літвой, часткай літоўскай зямлі. І вось вынікі майго аналізу я і хацеў меркаваць у гэтай прасторы. Уласна кажучы, у цэнтры маёй увагі узаемадзеянне двух культур, культуры Русі і Літвы, якое прывяло да таго, што частка былых рускіх земляў, у прыватнасці Новагородская, стала называцца імем сваіх былых падданых Літвы. Адразу скажу, што я буду выкарыстоўваць гістарычную назву Русь і вытворна дае русін-рускі для абазначэння геаграфіі і іншых рэалій таго часу, паколькі все гэтыя значэнні з'яўляюцца гістарычнымі. Так, аб гэтых рэаліях гавораць крыніцы. Русь і Русін – гэта гістарычнае найменне і тэрыторый, часткі тэрыторый, якія ўвайшлі ў склад сучаснай Беларусі. Пры дапамозе гэтых тэрмінаў, гэтых абазначэнняў вызначалі і цэлую культуру, і мову, руская мова, рускі язык, як аб гэтым сведчаць крыніцы. Тое, што ў сучасных катэгорыях і сучасных паняццях з'яўляецца старая старабеларускай мовай і стараўкраінскай мовай. Мы нікуды не дзенемся, гэта гістарычныя паняцці, і мы павінны выкарыстоўваць гэтыя паняцці для таго, хаця бы, каб зразумець, як з гэтай Русі, як з гэтай Літвы атрымалася сучасная прыватнасць і сучасная Беларусь. Доўгі час Новагородок не атасамляўся з Літвой і літоўскай зямлёй ні ў другой палове 13 стагоддзя, ні ў 14 стагоддзі. Не звязваў іх паміж сабой прыватнасці складання кіпацеўскага летапісу ў той яго частцы, якая апавядае ў тым ліку аб заснаванні войшалка манастыра на рацэ на Немне між Літвой і Новым Гародкам. Не ставіў паміж імі знак роўнасці Пётр Дузбург, аўтар вядомай хронікі, паведамляючы аб паходзе войскаў тэўтонскага ордэна на Малую Нагардыю ў 1314 годзе. Ён назваў тэрыторыю, дзе размяшаўся Новагородок, крывіцкай зямлёй. Так у вуснах Літвы, якая жыла на правым беразе Нёмана, называлася руская зямля. За апошні 3-14 стагоддзя, першы, 3-15 стагоддзя ў адносінах да Новагородка часам з'яўляецца вызначэнне літоўскі. Напрыклад, Новы гарадок літоўскі, Новгародак літоўскі, Новагородак літванікум. Яно выкарыстоўвалася ў тым ліку для таго, каб адрозніць гэты Новагородак ад Новгарада Вялікага, а таксама ад Новагородка Северскага, які з сярэдзіны 14 стагоддзя таксама ўваходзіў у склад уладанняў Гедымінавічаў. І хаця наш Новагородак часцей за ўсё фігуруе без дадзенага вызначэння, ёсць падставы казаць, што ў 15 стагоддзі адбыліся некаторыя змены ў плане інтэграцыі Новагородка ў літоўскую зямлю. Во всякім выпадку на мяжы 15 і 16 стагоддзяў Новагородская зямля, ці хутчэй яе частка, паўночная частка, стала складнікам Літвы. Вялікі князь Літоўскі, разглядаючы з панамі радамі ў 1499 годзе цяжбу, якая тычылася любіцкіх ловаў, гэта значыць ловаў, якія цягнулі да двара Любча сучасная Новагородского павета, и заявил, что ж по всему Великому княству нигде панские мужики ловов своих не мают, а наиболее в Литве
Літве. Ловы — гэта паляўнічыя угоддзі. І хоць гаворка ішла пра тэрыторыю на правым беразе Нёмана, гэта тэрыторыя, як ужо было сказана вышэй, падпарадкоўвалася Навагародскай Любчы. Такім чынам, як адбылося, што Навагародская зямля з пэўнага часу стала называцца Літвой, атасамляючыся з літоўскай зямлёй? Відавочна, мы маем справу не з адвольным качаваннем назвы, явна гаворка ідзе аб сур'ёзнай перазагрузцы гэтай зямлі. Але што гэта была за перазагрузка? Я пастараюся паказаць наступнае. На працягу другой паловы 13-15 стагоддзя на тэрыторыі Навагародскай зямлі адбыліся сур'ёзныя змены палітыка гаспадарчага, сацыяльна-палітычнага і этна-культурна-канфесійнага плана, якія зрабілі яе адной з галоўных эканамічных і сацыяльна-палітычных апор дзяржаўнай улады. Вынікі гэтых змен і прывялі да некаторай інтэграцыі Навагародка з літоўскай зямлёй, у выніку чаго Навагародская зямля ці яе паўночная частка уже на мяжы 15-16 стагоддзя стала называцца Літвой. Абгавару некаторыя паняцці, тэрміны і назвы. У першую чаргу я хацеў бы вызначыцца з некаторымі паняццямі, тэрмінамі і назвамі. Я буду выкарыстоўваць паняцце літоўская зямля. Гэта гістарычнае паняцце. Так, у крыніцах, розных крыніцах актавых, нарацыйных вызначаецца пэўная тэрыторыя. Так называўся палітычны цэнтр Вялікага княства Літоўскага з двумя яго галоўнымі гарадамі – Вільняй і Трокамі. Шматлікія крыніцы другой паловы 13-14 стагоддзя змяшаюць дадзеную зямлю ў міжрэчча рэк Нёмана і Віліі, а таксама на правых прытоках апошняй, на поўнач, на паўночны захад і захад ад Горадна. Паўднёва-ўсходняя мяжа літоўскай зямлі праходзіла прыкладна па лініі Вілейка, Маладзечна, Воложын і Вянец, Стоўбцы. У межах названай тэрыторыі размяшаліся вотчыны літоўскіх баяраў, у тым ліку тых, хто складаў найбліжэйшае атачэнне вялікіх князёў літоўскіх. Продкі нашадкаў Кайлікіна, Гайдэгольда, Рымавіда, Вяжа, Валімунта, Осціка, Мантыгірда, Гаштольда, Давойна, Ісака, Кайлута і іншых, ад якіх вялі свае роды Маневідавічы, Забярэдзінскія, Кухмістровічы, Дарагастайскія, Вяжэвічы, Глябовічы, Кізгайлавічы, Осцікавічы, Радзівілы, Мантыгірдавічы, Гаштольды, Давойнавічы, Саковічы, Зяновічы і іншыя роды. З другой паловы 13 стагоддзя галоўным чынам на тэрыторыі літоўскай зямлі сталі засноўвацца і развівацца цэнтры гаспадарвання літоўскіх правіцеляў, двары і дварцы. Дварэц — это маленькі двор, гэта не палац. Менавіта ў гэтай зямлі, у тым ліку, як адказ на экспансію тэўтонскага ордэна, была створана магутна ваенна-палітычная сістэма, здольная трымаць у падпарадкоўванні вялізнай тэрыторыі Русі ў якасці прыслухоўваючых земляў. У 15 стагоддзі за літоўскай зямлёй зацвердзілася найменне Вялікае княства Літоўскае ў вузкім значэнні гэтага вызначэння. Тэрыторыю, якая ў адміністрацыйным плане была падпарадкавана Навагародку, я таксама называю зямлёй, і гэта таксама гістарычная назва, вядомая з другой паловы 13 стагоддзя, з розных пісьмовых крыніц, наратыўных і актавых на розных жа мовах – рускай, лацінскай, рускай, старабеларускай, стараўкраінскай, лацінскай і нямецкай. Летапісец, у прыватнасці паведамляючы паходзе Даніла Рамановича ўзімку 1251-1252 года, паведамляе: «Наутре же плениша всю землю новгородскую, оттуда же возвратишься в дом свои». Важна раскрыць паняцце «зямля». Як у адносінах да Літвы, так і ў адносінах да Навагародка пад зямлёй маецца на ўвазе не проста пэўная тэрыторыя, а ўплывовая сацыяльная супольнасць землеўладальнікаў, якія ў найбольш старажытных дакументах маглі так і называцца земляне. І тэрыторыя, якая займаецца дадзенай супольнасцю. Адным з галоўных атрыбутаў такой супольнасці з'яўляецца палітычнае прадстаўніцтва, у прыватнасці на соймах Вялікага княства Літоўскае. Такое прадстаўніцтва па дадзеных яўрэінаўскага летапісу за 1529 год нараўне з кіяўлянамі, смалянамі, гэта, дарэчы, вельмі цікава, палачанамі, віцяблянамі, жамойцю і валынянамі мелі і навагародцы. Зрэшты, часцей за ўсё навагародская зямля, калі яна перастала быць цэнтрам княжання, называлася паветам, як, зрэшты, і ўсе іншыя землі Русі Вялікага княства Літоўскага. Кіевская, Смаленская, Полацкая, Віцебская, частка Валыні. Рэдка і ў ранніх крыніцах Навагародак называўся таксама і воласцю. Некалькі слоў аб назвах. Я буду называць наш Навагрудак так, як ён называўся, хутчэй за ўсё, у крыніцах на рускай мове. А называўся ён, як правіла, Новгородак з такімі склонавымі формамі, як до Навагародка, у Новегородку, в Новегородцы.
і гэтак далей. Радзей Новгород і Новогродек. У форме прыметнікаў все гэтыя назвы гучалі як новгородскі. Новгородскі павет, новгородскі вайвода, новгородскі намеснік, новгородская земля, а яго жыхары новгородцы. Другаснымі з'яўляюцца формы, якія сустракаюцца ў крыніцах на лацінскай і нямецкіх мовах. Гэтыя формы часта адпавядаюць формам тых родных моў, носьбітамі якіх з'яўляліся аўтары лацінскіх і нямецкіх тэкстаў. Характэрна, што ў дакументах на лацінскай мове, складальнікамі якіх з'яўляліся польскія пісары, назва горада гучала ў форме Новогродек. Адразу абгавару і рубяжы новагородскай зямлі. Яе тэрыторыя выходзіла далёка за межы сучаснага Новагрудскага раёну Гродзенскай воласці і займала таксама тэрыторыю амаль поўнасцю альбо часткова Дзятлаўскага, Карэліцкага, Стаўбцоўскага, Баранавіцкага, Нясвіжскага, Ляхавіцкага, Івацевіцкага, Ганцавіцкага, некаторых іншых раёнаў. Паўночная і паўночна-ўсходняя мяжа праходзіла па Нёмане. Зрэшты, некаторыя тэрыторыі Новагородка заходзілі на правы бераг Нёмана, таксама як некаторыя тэрыторыі Лідскага павета на левы бераг. Паўночна-заходняя мяжа праходзіла па Моўчадзе. Для мне, дарэчы, не до конца зразумела, ці даходзілі. От в дадзеным выпадку я паказваю карту. Аўтарам складальнікам гэтай карце з'яўляецца вядомы гісторык, беларускі гісторык Михаил Спиридонов. Гэта тэрыторыя павета пад канец 16 стагоддзя. Паколькі гаворка ідзе ў маім дакладзе пра новагородскі павет, новагородскую зямлю больш ранняга часу, да сярэдзіны, нават не да сярэдзіны, да першай трэцяй 16 стагоддзя, то тут трэба внесці карэктыроўкі. У той час тэрыторыя новагородскага павета была значна меншая, чым тэрыторыя павета ў канцы 16 стагоддзя. І для мяне, дарэчы, не до конца зразумела, памятаеце, як я казаў, што я не ўпэўнены ў некаторых сваіх сцвярджэннях, у некаторых фактах, у інтэрпрэтацыі тых ці іншых фактаў. Мне не до конца зразумела, да якіх рубяжоў даходзіла паўднёвая граніца новагородскага павета, да Прыпяці ці левых прытокаў, да вярхоўяў левых прытокаў гэтай ракі. Ва всякім выпадку крыніцы пакуль не даюць, ва всякім выпадку мне, нейкіх надзейных фактаў для тых ці іншых больш-менш упэўных сцвярджэнняў. Але в любым выпадку будзем канцэнтраваць увагу на тыя тэрыторыі новагородскага павета, якія адносіліся да паўночнай ці цэнтральнай частцы. Палітыка-гаспадарчыя змены. Змены палітыка-гаспадарчага плана сталі адбывацца ў новагородскай зямлі ўжо ў першым дзесяцігоддзі зацвярджэння тут улады Літвы. З крыніц 15-га, першай трэці 16 стагоддзя даведваемся, што ў Новагородчыне збіралася дзякла. Дзякла – гэта значыць жытняя і аўсяныя даніны, якія ішлі на ўтрыманне гарнізонаў мясцовых замкаў. Дзяклам ведаў гараднічы. У новагородскай зямлі, адпаведна, новагородскі гараднічы. Доўгае захаванне літоўскага наймення згаданай даніны паказвае на тое, што яна зацвердзілася тады, калі літоўскія князі яшчэ не падвергліся значнай акультурацыі з боку рускай культуры. Інакш бы называлася гэта даніна ў рускай версіі, а менавіта як даніна аўсяная і жытняя, як яна часам і фігуруе ў крыніцах. Калі нанесці на карту згадкі дзякла і улічыць частату іх сустракаемасці, то акажацца, што гэтыя згадкі канцэнтруюцца галоўным чынам у паветах літоўскай зямлі. Анікштынскі, Астрынскі, Ашменскі, Берштанскі, Васіліжскі, Велькамірскі, Валкініцкі, Высакадворскі, Дарсунічскі, Ейшыскі, Жыжморскі, Жалдокскі і іншыя паветы. Таксама ў паветах і валасцях Жамойці, Вяленскі, Вількійскі, Скірстамонскі, Ясваінскі, паветы Вішвянская, Крожская, Айрогальская, Тантягольская воласці і іншыя, а таксама ў Падляшшы, Берасцейскім, Камянецкім, Горадзінскім, Ваўкавыскім, Слонімскім паветах. Прычым у новагородскім, а таксама як у горадзінскім і ваўкавыскіх паветах збіралі не толькі дзякла, але таксама і сена падзякальнае. Гэтак жа, як і ў літоўскіх паветах. Звярну ўвагу, што гэта найменне літоўскае, дзякла. Існаваў яшчэ адзін збор, які мае таксама літоўскае вызначэнне мезліва. Гэта, дарэчы, да пытання аб тым, чыя ўлада была ўстаноўлена ў Новагородку ў другой палове 13 стагоддзя, таму што ёсць думка, што новагородцы, менавіта новгародцы стварылі першы палітычны арганізм, на падставе якога ўзнікла Вялікае княства Літоўска. Але як быць з гэтымі літоўскімі найменнямі дзякла і мезліва? Ва всякім выпадку у гістарычнай супольнасці няма ніякіх іншых альтэрнатыў, як тлумачыць паходжанне вось гэтых відаў данін, плацяжоў менавіта
менавіта з літоўскай мовы. Выключна ў навагародскім павеце збіралі пшанічнае дзякла. Да пшаніцы мы яшчэ дойдзем. Рэдка і то ў позніх крыніцах жытняе авсяная дзякла сустракаецца ў кобрынскім, тураўскім паветах, на Валыні, у кіевскай зямлі і Падоллі, асобных падняпроўскіх валасцях, полацкім і аршанскіх паветах, некаторых іншых рэгіёнаў Русі. Хутчэй за ўсё гэта звязана з ужываннем у актавых крыніцах стандартных формул. Дзякла зацвердзілася ў Навагародчыне прынамсі ў другой палове 13 стагоддзя. Гэта даніна збіралася з нізавых слаёў сельскага насельніцтва, якое ў далейшым стала прыцягвацца да працы пры дварах і дворцах вялікага князя, цэнтрах гаспадарвання правіцеля. Апошнія сталі спраўляцца, я выкарыстоўваю ў дадзеным выпадку тэрмін актавых крыніц, гэта значыць засноўвацца пры замках і сёлах і ў тым ліку ў Навагародскай зямлі. У дварах і дворцах распрацоўваліся землі ўгоддзі, сяляне сталі прыцягвацца да працы пры гэтых цэнтрах гаспадарвання тады, калі ранейшай працоўнай сілы, челядзі нявольнай, так называліся рабы, стала недастаткова. Сюды сяляне падключаліся, як выказалася адна крыніца, з сахою, з серпом, і з касою, і з тапаром. Гэта значыць з мэтай апрацоўкі раллі, уборкі сельскагаспадарчых культур і выканання іншых відаў працы. Адзін з двароў гэтай зямлі, згаданых у крыніцах, раней за ўсіх, гэта Даляцічы, цяпер Дзялятічы ў Навагрудскім раёне, аб якім гаворыцца ў так званым літоўскім дарожніку канца 14-га, пачатку 15-го стагоддзя, як аб месцы, дзе пачынаецца Навагародская зямля. У 1401 годзе згаданы наступныя навагародскія двары: Вялікая Асташына, Малое Асташына, а таксама Сенна і Райцы. Гэта самае ранняе, дакладна датаванае упамінанне такіх населеных пунктаў, як Асташын Навагрудскага раёну і Асташын Карэліцкага раёну, ці наадварот. Сенна Навагрудскага раёна і Райцы Карэліцкага раёна. Гэта вёсачкі існуюць і цяпер, але не ва ўсіх даведніках мы можам знайсці іх. Сапраўды, самае ранняе упамінанне гэтых населеных пунктаў. Думаю, што наваградчане могуць ганарыцца, гэта населеныя пункты адны з самых ранніх згаданых у пісьмовых крыніцах. Гэта 1401 год, і ніхто не сумняваецца у правдзівасці гэтай інфармацыі. У дакуменце за 1400, так, вось я прывёў малюнак Наполеона Орды, царква Святой Варвары у вёсцы Райца. Гэта царквушка існуе і цяпер. Вось, можна нават пашукаць у Гугле, яна стаіць на тым самым месцы. Вось, чым прыкметны гэты населены пункт, я казаў, як адзін з тых, звесткі аб якім захаваліся ў найбольш ранніх гістарычных крыніцах. У дакуменце за 1428 год, якім Вітаўт, вялікі князь Вітаўт, вылучыў свае жонцы Ульяне Вена, пералічаны цэлы шэраг вёсак і двароў Навагародчыны. Для большасці пералічаных у гэтых дакуменце населеных пунктаў гэта іх першая згадка у крыніцах. Я не буду пералічваць гэтыя населеныя пункты, вы можете паглядзець іх назвы, як яны дадзены ў лацінскім дакуменце, і мае спробы, не толькі мае, конечно, спробы, ідэнтыфікацыя, лакалізацыя гэтых населеных пунктаў. Я хуценька толькі пералічу. Гэта новае село, ці Кубарка. Вось Кубарка больш за ўсё праблем. Мне здаецца, што гэта населены пункт, калі не памыляюся, можете мяне паправіць. В любым выпадку я на гэтым не спынюся, я ўдакладню для сябе ў далейшым. Вось, здаецца, гэты населены пункт увайшоў у склад Навагародка, так? Так. Вось. Дык вось гэты населены пункт уже ўставаў у 1428 годзе. Гэта гарадзей. Гэта Брэцена, цяперашняя Брацянка, гэта Басіна, вельмі часта згадваецца гэты населены пункт у крыніцах, у тым ліку 16 стагоддзя, гэта Паўбераг, пра Паўбераг мы яшчэ будзем гаварыць, гэта была Очына, ў далейшым стала Очынай, вочынай, наследным уладаннем аднаго з вядомых родаў у Вялікім княстве літоўскім. Гэта Дзялятічы, пра якіх гаворка ўжо шла, як я ўжо сказаў, гэтыя Дзялятічы успамінаюцца ў крыніцах канца 14-га, пачатку 15-го стагоддзя. Гэта Любча, всім вядомая, гэта Асташына, гэта Нягневічы, цяпер, хутчэй за ўсё, гэта старыя Нягневічы, Паланная Карэліцкага раёну, Карэлічы, цэнтр раёну, Свержно, цяпер гэта стары Свержно,
Бержань. Населены пункт Цырма, хутчэй за ўсё пад Цырмай фігуруе Цырын карэліцкага района, Палонка, а цяпер гэта верагодна Паланечка Баранавіцкага района, Пачапава, цяпер Пачапув, цяпер Пачапава Баранавіцкага района, Ляхава, гэта хутчэй за ўсё Ляхавічы, цяперашнія Ляхавічы, цэнтр района, і Бобр. Я не до конца упэўнены ў сваёй ідэнтыфікацыі, але хутчэй за ўсё гэта бобрык, які ўваходзіць сёння ў склад пінскага раёну. Праўда, усе гэта іншыя двары да першай трэці 16 стагоддзя былі раздадзены ў прыватныя рукі. У распараджэнні вялікага князя застаўся хіба што Цырын. Зноў жа я звяртаю увагу, Новагородская зямля гэта больш, чым цяперашні Новагрудскі раён. Дарэчы, я славіўся на думцы, што найбольш славутыя музеі, беларускія музеі, Нясвіж і Мір, гэта таксама, дарэчы, Новагродская зямля, ось, а не Карэліцкі раён, і не Нясвіжскі раён. Так, перайдзем да наступнай тэмы пра літоўскіх баяраў у Новагородскай зямлі. Распаўсюджанне ўдзякла, а таксама развіццё сеткі двароў і дварцоў беларускам панёмане, аднак не рабіла яе часткай Літвы. Для гэтага трэба было нешта больш істотнае. Гэтымі істотнымі лічу прыватнасці перасялення на тэрыторыю Новагородскага павета значнай масы ваеннаслужылага класа літоўскага паходжання, менавіта літоўскага, і перанясення на гэту зямлю літоўскай культуры. Каб высветліць храналогію працягласці маштабы гэтага перасялення, мы павінны разабрацца са структурай мясцовага землеўладання, названага класу, ў першую чаргу паноў і баяраў. Буйныя землеўладаннікі Новагородскай зямлі другой паловы 15, першай трэці 16 стагоддзя ў асноўнай сваёй масе не з'яўляліся нашчадкамі баяраў, якія жылі тут спрадвеку. Гэта прадстаўнікі літоўскай палітычнай эліты, старыя вотчыны якіх знаходзіліся за межамі Новагородчыны ў літоўскай зямлі і нават у Жамойце. Уладанні ў Новагородскай зямлі яны сталі атрымліваць у якасці велікакняцкіх дараванняў з часоў Вітаўта. Калі мы задаемся пытаннем, як з'явіліся вось гэты вялізныя латыфунды такіх магнатаў, як там Радзівілы, Сапегі, Гаштольды. Гэта не іх прадпрымальніцкая дзейнасць, гэта дараванне вялікага князя. Вялікі князь, як суверэн вось гэтай дзяржавы, адчуждаў ад сабе частку свайго суверэнітэту над пэўнай тэрыторыяй у якасці даравання сваім прыбліжаным. Забяспечваючы іх маёмасцю, стымулюючы такім чынам іх верную і накладную службу. Вось такім чынам яны атрымліваліся, а не таму, што хтосьці там бяднеў, а яны выкарыстоўвалі вось гэтую сітуацыю для таго, каб нейкім чынам прысвоіць гэта ўладанне. Не, вялікі князь з вышыні сваёй улады проста адчуждае частку сваіх уладанняў на карысць будучых магнатаў. Так і атрымліваліся вось гэтыя абшырныя ўладанні і розныя латыфунды, якія належалі тым ці іншым славутым родам, тым больш у тым ліку тым жа Радзівілам, тым жа Гаштольдам, якія, дарэчы, мелі свае ўладанні на тэрыторыі Новагородскай зямлі. Сярод найстарэйшых такіх атрымальнікаў адзін з бліжэйшых паплечнікаў Вітаўта, Ян Няміра ці Ян Немір, які займаў пасады канюшага і полацкага намесніка. Уже ў 1422 годзе ён быў уладальнікам сяла Уселюб, цяпер у Новагрудскім раёне. У 1433 годзе вялікі князь літоўскі Жыгімонт Кістутавіч паўторна дараваў сыну Яна Андрэю Уселюб, а таксама сёла Вераскава, цяпер у Новагрудскім раёне, Чэрнікава, цяпер гэта верхняя Чэрнікава ці Чэрнікава Баранавіцкага раёна, таксама Ляхавічы. Ляхавічы это асамляю з Ляхавічамі 1 і 2 на тэрыторыі Новагрудскага раёну. Я вось тут прывёў цытату польскага даследчыка Томаша Яшчальта, які якраз такі даказаў, што Уселюб быў дараваны Яну Неміры яшчэ
пры Вітаўцы. Вось, гэта адна з апошніх публікацый, вельмі такой грунтоўнай публікацыі, прысвечанай роду Неміровічаў. Вось адна з грамат, гэта карэспандэнцыя Яна Неміры. Ён ужо валодаў у той час, магчыма, ён ужо валодаў уселюбам, будучы полацкім намеснікам, ён вёў перапіску з уладамі Рыгі. Гэта адзін з яго дакументаў. Не ён пісаў гэты дакумент, хутчэй за ўсё пісаў яго пісар, але юрыдычным аўтарам гэтага дакумента была менавіта гэта асоба з Новагародчыны. Сярод іншых атрымальнікаў на тэрыторыі Новагародскай зямлі гэта Пётр Сенька Едыголдавіч, вотчыч Вішнева, якому Жгімон Кістутавіч у 1434 годзе дараваў двор Мір, вядомы Мір цяпер у Карэліцкім раёне. Аднак, як вынікае з прывілея, на гэта уладанне Мірам валодаў ужо бацька Пятра Сенькі. Гэта значыць, дадзены двор мог быць перададзены вялікім князем яго бацьку Юрыю Едыгольду, яшчэ Вітаўтам. Да першых атрымальнікаў трэба аднесці Пятра Рачку Страцевіча або яго бацьку, які відавочна паходзілі з таго ж роду, што і літвін Олег Надавойнавіч. У 1437 годзе Пётр фігуруе як Херес де Палонка, гэта значыць вотчыч Палонкі. Палонка больш-менш дакладна атасамляецца, гэта цяпер вядомая Паланечка Баранавіцкага раёну. Так, ён мог быць названы, калі атрымаў у спадчыну ўладання бацькі, альбо калі дараванне было зроблена ў вотчыну. Пятру таксама належалі ўладанні ў Суляцічах, цяпер у Новакрудскім раёне, і Чэрнікаве. З адной крыніцы вынікае, што Суляцічы былі дараваны вялікім князем Вітаўтам пані Рачкава, яго жонцы, калі ён, дакладней яшчэ нявесці, калі ён выдаваў яе замуж за Рачка. Невядома дакладна, калі Юшка Гойцавіч, яшчэ адзін пан, стаў уладальнікам сяла Крошына, цяпер Крошын у Баранавіцкім раёне, у якім у 1442 годзе ён узвёў касцёл, а таксама сяло Сенна. Паходжанне роду Ілінічаў, вядомага роду, які звязаны з Новагродскай зямлёй, дзякуючы ўладанню Мір, незразумела. Існуюць магілёўская, так званая віцебская, старадубская, смаленская, валынская, новагародская версіі паходжання роду. Пры гэтым варта адзначыць, што Івашка Ілініч валодаў двумя вотчынамі. Паўберагам, звесткі адносяцца да 1454 года, і Студзёнкай у Камянецкім павеце. Гэта Валынь, гэта тэрыторыя Украіны. Звесткі змяшаюцца ў недатаваным дакуменце, які можна аднесці да 1450-60-х гадоў. Паўбераг быў галоўнай вотчынай Івашкі, паколькі ў адрозненні ад Студзёнкі ён доўга заставаўся ў валоданні рода. Івашку называлі вотчычам Паўберага. Вось гэта невялічкая вёсачка, якая захавалася да сённяшніх дзень. Паўбераг калісьці была вотчынай будучым магутнага роду Ілінічаў. Так называлі сябе вотчычам Паўберага, называлі сябе, ён сам называў сабе, вось гэта Івашка Ілініч, называлі сябе яго сын і внук Мікалай, і внук таксама Мікалай Мікалавіч Ілініча. Зрэшты, размяшчэнне вотчын цалкам можа ўвязвацца са старадубскім паходжаннем Ілініча. Старадуб гэта ўжо тэрыторыя, часткова, у першую чаргу Расіі, конечно. І трошкі Украіны. У кнізе Данін Казіміра згадваецца Яцка Ілініч, вотчына якога знаходзілася ў Старадубе. На гэты запіс звярнуў увагу беларускі даследчык Вячеслав Насевіч. Сярод вотчынных уладанняў Яцкі Грімячое, Палова Знобава і Дольгін у Радагошчы. Грімячая гэта Грэмяч, вёска Новгород-Северскага раёна Чарнігаўскай вобласці Украіны. Знобаў гэта Зноб Трубчевска, вёска сярэдзіна Буцкага раёну Сумскай вобласці. Яцка Ілініч уже не жыў 11 лютага 1452 года, калі вялікі князь дазволіў яго ўдаве паўторна выйсці замуж. Калі Палова Знобава належала Яцку, то яго другая частка магла належыць брату. Такім мог быць менавіта Івашка Ілініч. Ілья, бацька Івашкі Яцкі, мог прыбыць у глыб вялікага княства літоўскага са Свідригайлам Альгердавічам, які да 1430 года валодаў Бранскам, Чарнігавам і Новагародкам Северным.
Северским, и от яго, от великого князя Литовского в 1430-32 годзе, а затым Волынского князя атрымаць Паўбераг і Студёнку. У той жа час не выключна, што Ілья мог быць баярынам Жігімонта Кістутавіча, які да змовы супраць Свідрыгайла ў 1432 годзе прыблізна з 1408 года з'яўляўся старадубскім князем. Ну, нас слухае вядомы даследчык великого князства Літоўскага Сергей Палехаў, я заўважыў, ён мяне паправіць, ці пацвердзіць, ці абвергне мае домыслы. Не з'яўляліся аўтахтонамі Навагародчыны і землеўладальнікі сярэдняй рукі. Может быть, вы чулі пра такіх, як Калантаі, Уколавы і Трызны. Усе яны родам з Бранска. Пасля яго захопу ў 1500 годзе і канчатковай страты, паводле дамовы з Масквой у 1503 годзе, шэраг прадстаўнікоў гэтых родаў перасяліўся ў глыб Великого княства Літоўскага. Пры Александры, каролі польскім і великім князем літоўскім, гэта на рубяжы 15-16 стагоддзяў, адзін з Калантаевых, Фёдор, атрымаў двор Паланая, перавоз на рацэ Нёман у Турцыі, цяпер у карэліцкім раёне, а таксама некаторыя іншыя ўладанні. А ў 1508 годзе землі, якія належалі яго сваяку зрадцу, гэта значыць здрадцы Богдану Калантаеву. Семён Уколаў быў дараваны ў прыватнасці паловай двара Нягневічы. Пасля смерці Семёна ў спадчыну уступілі яго сыны Іван, Васілій, Фёдора. У 1514 годзе адзін з іх, Васіль, да таго ж атрымаў людзей і пустыя землі ў сяле Ваўковічы, цяпер у Навагрудскім раёне. Гэты Васіль так патлумачыў, чаму яго сям'я апынулася ў Навагародскім павеце. Отчизну его всю неприятель московский забрал в Брянску. При Александре уладальнікам часткі Асташына стаў Захар Трызна. Яна была дадзена яму замест згубленай отчизны. Дарэчы, вось тое, што павінна было праілюстраваць, калі я казаў пра Храптовічаў. Вось гэта фотаздымак, мне спадабаўся чамусьці фотаздымак, якія працаваны з дапамогай нейрасетак. Гэта вядомы палац Храптовічавых. Дарэчы, гэты род прыкметны тым, што Шорсы, дзе знаходзіцца гэты палац, былі ўладаннем Храптовіча, но з адных першых прадстаўнікоў роду да апошняга мужчынскага прадстаўніка роду, гэта значыць да канца 19 стагоддзя. Гэта значыць, што гэта быў дом, гэта была радзіма рода, і вось гэтыя вотчынныя ўладанні яны не гублялі, в адрозненне ад іншых родаў, на працягу ўсяго існавання гэтага роду. Гэта фотаздымак Сергея Плыткевіча, ну, я б сказаў так, руінаў гэтага комплекса. Частка будынкаў гэтага комплекса захавалася, дзесьці там удалечыні відна царква святого Дзмітрыя, якая згадваецца, дарэчы, у самых ранніх крыніцах, калі не памыляюся, нават у дакуменце за 60-е годы 15-го стагоддзя, калі браты Храптовіча дзялілі свае ўладанні. Відавочна, толькі Храптовічы, вось мы распавядзем пра гэты род, нашаткі яцкі хрыбта, паплечніка Свідрыгайлы, сведкі Хрысамемельскай дамовы 1432 года, як вельмі пераканаўча паказаў беларускі даследчык Юрый Барэйша, маглі паходзіць з Навагародчыны, дакладней з суседняй Слонімшчыны, з тэрыторыі паблізу ад мяжы з Навагародскім паветам. Гэты яцка валодаў маёнткам Сваротва, цяпер вялікая Сваротва Баранавіцкага раёна. Пасля смерці яцкі яго дзеці часова страцілі сваю вотчыну, зноў атрымалі яе ў 1464 годзе. Вядомы маёнтак Шорсы, цяпер у Навагрудскім раёне, належаў Храптовічам як мінімум з 1460-х гадоў, калі ён быў падзелены паміж Богданам, Дашкам, Васілем, Міткам, Яцкавічамі, Храптовічамі. Да прадстаўнікоў мясцовай эліты відавочна адносіліся солтаны, сын аднаго з іх, Александра Юрьевича, і Вашка ў папскім прывілеі за 1471 год адзначаны як де Почапов. Гэта значыць з Пачапава. Усе разгледжаныя вышэй землеўладальнікі добра вядомы паводле крыніц, дзякуючы ў першую чаргу дакументам, якія афармлялі зямельнае дараванне вялікага князя. Але перапіс войска Великого княства Літоўскага
1528 года данёс на звесткі пра вялізную масу баяраў, якія і продкі якіх не згадваюцца ці рэдка згадваюцца ў іншых крыніцах. Гэта былі дробныя баяры, многія з якіх не мелі падданых сялян, яны ніколі не атрымлівалі великакняжскіх дараванняў або атрымлівалі іх нячаста. Пры гэтым іх роду былі разгалінаванымі. Ва всякім разе мы сустракаем па 3, 4, 6, 7, 8 баяраў, якія насілі адзін патронім. Гэта значыць, маглі належаць аднаму роду. Сенька, Мітка і Федка Мацкавічы, Міхна, Андрэй і Міхайла Люмантовічы, Богдан і Ян Міхайла Юрагі, Олег Нагрынька і Андрэй Менкавічы, згадваецца таксама і ўдава Федкавая Менкавіча, Іван Сцяпан Пятрашка і Беліцкі Міткавічы, Кміта Стецка, Лявон Леўка, Богдан Ждан Сачковічы, згадваецца таксама ўдава Фёдорова Сачковіча, Мацей Богуш Верловічы, згадваецца таксама ўдава Богданова Верловіча, Макей Мацка і Радзівон Ваўковічы ці Ваўчкевічы і некаторыя іншыя. Адсюль можа вынікаць, што яны валодалі сваімі вотчынамі, як бы сказалі ў той час, издавна, с веку, с предков своих. У адносінах да некаторых баяраў гэта можна сцвярджаць з высокай ступенню упэўненасці. Гаворка ідзе аб згаданым у перапісе 1528 годзе Сеньку і Стоме Гаўсовічах, Андрэю Белікавічу, Ждане Максакавічу, у перапісе он недакладна названай Майсакавічам, і Сеньку Вайніловічу. Іх продкі, я прашу звярнуць на гэта ўвагу, Гаус, Белік, Максак і Грыц Вайніловіч служылі новагородскаму князю Дзмітрыю Карыбуту яшчэ ў 1388 годзе. Гэта рэдкі выпадак, калі можна працягнуць род да такіх стагоддзяў, да гэтага часу. Магчыма, да роду новагородскага ваеводы Дзмітрыя Карыбута Сушча адносіцца указаны ў перапісе Ян Сушч, а да роду яшчэ аднаго баярына, таго ж князя Івана Жидовчыча, адзначаны таксама ў тым жа перапісе Грынька Жидавінавіч. На гэта звярнуў увагу таксама вышэй згаданы Юрый Барэйша, і з яго меркаваннем трэба пагадзіцца. Супадзенне 6 імёнаў наўрад ці можна растлумачыць выпадковасцю. Як паказаў названы даследчык, тапаніміка можа сведчыць аб валаданнях на тэрыторыі Новагородчыны яшчэ 3 баяраў: Дзмітрыя Карыбута, Майшэгала, Каліты і Церпа. А такім чынам службе названых баяраў дадзенаму князю. Заслугоўвае ўвагі наступны факт. Сярод баяраў новагородскай зямлі было даволі шмат літвінаў. На літоўскае паходжанне паказваюць характэрныя старыя літоўскія нехрысціянскія імёны, патронімы і мянушкі: Воін, Якша, Грытанавіч, Жибартович, Ванібутавіч, Люмантович, Рымшыч, Мызгайлавіч, Маствілавіч, Юрага і іншыя. Аб гэтым паходжанні могуць сведчыць таксама характэрныя для католікаў формы хрысціянскіх імёнаў і патронімаў. Напрыклад, Ян, Пацка, Юшка, Якуб, Станька, Міцкавіч, Мацкавіч і гэтак далей. Дарэчы, цяпер гэта як бы беларускія, нават вельмі беларускія, але на той час гэта уласна таксама беларускі, але гэтыя формы былі больш характэрны менавіта для католікаў. Праўда, у плане іменаслова мы сутыкаемся з цікавым феноменам, калі баяры-католікі літоўскага паходжання маглі насіць імёны, у тым ліку другія імёны і мянушкі больш уласцівыя для праваслаўных. Напрыклад, Богдан, Івашка, Некраш, Пронь, Санька, Сенька, Хветка, Ходка. Таму форма імя не заўсёды з'яўляецца надзейным маркерам у вызначэнні веравызнання носьбіта імя. Як бы там ні было, але ў новагородскім павеце ў другой палове 15-го, пачатку 16-го стагоддзя пражывалі вялікія групы баяраў, якія рабілі данацыі на карысць касцёла ў вёсцы Палонка. Зноў жа нагадваю, гэта паводле вынікаў ідэнтыфікацыі, гэта цяпер Паланечка Баранавіцкага раёну, і якія ўдзельнічалі ў якасці сведкаў актаў названых данацый. Не выклікае сумнення, што гэта былі літвіны-католікі, пра што між іншым сведчаць іх імёны, патронімы і мянушкі. Пра прозвішчы пакуль казаць рана, іх яшчэ, як правіла, не было. У 1473 годзе згадваецца шляхціц Мікалай Нарталтовіч.
У адным дакуменце разам з ім выступаюць Пётр і Ходка Жыбартович, Тарасевічы, а таксама Алехна Рымшыч. З 1483 года сярод братоў Тарасевічаў сустракаем таксама Сеньку. З гэтага году ідуць звесткі пра братоў Андрэя і Яна Некраша Михайловичаў са Скробава. Скробава цяпер у Баранавіцкім раёне. А з 1486 года пра Артемія, Проню і Сенька Высадавічаў і Вайдзівіла Ятылавіча Ханевіча. Высадавіч, як мінімум, дзедзіцтва, ну, акрамя імя па бацьку, было яшчэ дзедзіцтва, імя паводле дзеда. Паколькі вядома, што Артемій быў сынам Пятра, а Сенька, ён жа Сымон, сынам Вышнара. Это все літовскія імёны. У крыніцах за 1501 год згадваецца Хветка Нарталтович, імя як бы праваслаўнае, але імя па бацьку ўжо літоўскае. Відаць, сын Мікалая. Юхна Малініч, хутчэй за ўсё сын Маліны Тарасевіча. З дакумента за 1502 года даведаемся пра Гіньку, сына Некраша, верагодна, сына Яна Некраша Михайловича са Скробава. З 1502 года ідуць звесткі пра Мышука Юревіча, яго сыноў Яна і Пятра. З таго ж года, у тым жа годзе, Гутальд Михайловича Скробава, Жыбартовіча, Тарасевіча, Высадавіча, Юревіча, Некрашевіча, іншыя парафіяне касцёла ў Палонцы перадалі на карысць яго дзесяціну з ураджаю, всеяны і або іхнія сваякі ідэнтыфікуюцца сярод названых вышэй асоб. Ёсць сярод гэтых прыхаджан і Трацевічы, верагодна, дзеці і або сваякі Сенькі Трацевіча, які згаданы ў 1486 годзе. У 1501 годзе упамінаецца шляхціц Богдан Кушнярэвіч, Задзвей, цяпер у Баранавіцкім раёне, Пётр Талькавіч з таго самага сяла, Ян Матыясавіч з Чэрнікава, Марцін Яцына, яго сын Хветка. Калі кіравацца больш-менш надзейнымі дадзенымі, то да прадстаўнікоў літоўскіх каталіцкіх родаў з ліку дробных землеўладальнікаў навагародскай зямлі па звестках перапісу Великого княства Літоўскага 1528 года варта аднесці каля 60 асоб з каля 260 названых па імені, гэта значыць каля чвэрці. Гэта даволі шмат. Вось некаторыя з прадстаўнікоў літоўскіх родаў. Мацей Грытанович, Ян і Мікалай Лярвічы, Марцін і Станіслав Жыбартовічы, Івашка і Марцін Ванібутавічы, Міхна і Андрэй Люмантовічы, Алехна Рымшыч, Богдан Сенькавіч і Ян Страцевіч, Михайла Люмантович, Богдан і Ян і Михайла Юрагі, Сымон, ён такі названы Сымон, Алехна і Марцін Мызгайлавічы, Санька Ханевіч, Юшка Маствілавіч і іншыя. Многія з баяр літвінаў жылі ў навагародскай зямлі кампактнымі групамі. Месца пражывання Высадавічаў, Трацевічаў, Юревіча вызначаецца па назвах населеных пунктаў. Высадавічы, Трацевічы, гэта цяпер Баранавіцкі раён, Юревічы цяпер у Карэліцкім раёне, якія размяшаюцца за некалькі кіламетраў адзін ад аднаго. Побач знаходіцца вёска Петкавічы, цяпер у Баранавіцкім раёне, відавочна звязаная з родам Юрыя Петкавіча, а таксама згаданая Скробава і Задзвея. Як з'явіліся ў навагародскай зямлі продкі літоўскіх баяраў, калі не браць у разлік збяднелых нашчадкаў атрымальнікаў велікакняцкіх дараванняў, напрыклад, згаданых Страцевічаў. Многія з іх, на мой погляд, прыйшлі сюды з князямі літоўскага паходжання. Першым вядомым навагародскім князем быў Михаіл Карыят, сын Гедаміна, які стаў такім, відаць, пры жыцці бацькі. Дарэчы, гэта 10 20 30 ці 40-е гады 14 стагоддзя. Дарэчы, у Навагародку, чым можна ганарыцца, мяркуючы па ўсім, нарадзіліся все яго шматлікія сыны, многія з якіх сталі гаспадарамі падольскай зямлі. Падоле ў гэты час у далейшым гэта адзін з паўднёвых рубяжоў Великого княства Літоўскага, гэта цяперашняя тэрыторыя Украіны. Яны фактычна ўсе перасяліліся туды і сталі там правіць, сталі гаспадарамі, велічалі сабе менавіта як гаспадары падольскай зямлі. Відавочна, пасля смерці Михаіла Карыята, але накіраваліся ў падольскую зямлю менавіта з Навагародка. Відавочна, пасля смерці Михаіла Карыята, гэта каля 1365 года,
годы Новогородская земля была поделена на две частки. Одна из них досталась сыну Михаила Кар'ята Фёдору, який, до речі, так само потім перейшов у Подол'я, а другая перейшла во ўладанне сына Кейстута Вайдата. Кейстут – это так само і бацька Вітаўта, великого князя Літоўскага, якого мы добра ведаем. А пасля яго смерці была даравана яго брату Таўцівілу. Гэта другая частка ўключала вялікі Асташын, малы Асташын, Сенна і Райцу. Як я ўжо казаў, гэта населеныя пункты існуюць і цяпер. А таксама, відаць, і воласць Вяда. Гэта воласць, гэта вёсачка цяпер не існуе. Яна была спалена нямецка-фашысцкімі захопнікамі, знаходзілася на беразе Бабровіцкага возера, цяперашняга Івацевіцкага раёну. У 1382 годзе Вітаў і Таўцівіл Кістутавічы уцяклі з Великого княства Літоўскага. Іх частка Новагородскай зямлі, паводле слушнага меркавання, ўжо неаднойчы згаданага тут Юрыя Барэйшы, дасталіся Дмітру Карыбуту Альгердовичу. Пасля ад'езда Фёдора Кар'ятовича на Подолле, не пазней за 1388 год, Дмітру Карыбуту дасталася другая частка Новагородскай зямлі. І Вітаўт, які вярнуўся з трыумфам з другой сваёй эміграцыі, атрымаў статус великого князя Літоўскага, у канцы 1392 года пазбавіў Дмітрия Карыбута Новагородка. Частка Новагородскай зямлі зноў апынулася ў руках Таўцівіла. Гэта адбылося хутчэй за ўсё каля 1393 года. Пасля смерці этого Кістутавіча згаданая частка дасталася Вітаўту, уласна Вітаўту, які перадаў яе, таксама некаторыя іншыя ўладанні брату Жыгімонту Кістутавічу, будучаму великому князю Літоўскаму. Але ці уступіў Жыгімонту фактычна валоданне Новагородчынай, мы не ведаем. Во всякім выпадку, у 1428 годзе Вітаў запісаў Новагородскую зямлю з усімі дварамі і валасцямі, акрамя двароў і валасцей, якія атрымалі служылыя князі, у якасці вена сваёй жонцы Ульяне. Аб складзе вена гаварылася вышэй. Правда, гэтая зямля не стала венам удавы Вітаўта, якую па чуткам умарыў у зняволенні яго пераемнік на великокняжскім троне Свідрыгайла. Я, карыстаючыся выпадкам, дзякую Сергею Палехаву за кансультацыю пытання, якое датычна лёсу удавы Вітаўта. Спадчына Новагородскай зямлі, як былога княства, гэта значыць, дзе правілі суверэнныя князі, якія самастойна уладкоўвалі сваё ўладанне, задавальнянне ў тым ліку свае высокія патрэбы, захавалася надоўга. Да гэтай спадчыны адносяцца наступнае. Я хацеў бы звярнуць на гэта ўвагу. Што адносілася да княжскай, уласна княжскай спадчыны Новагородскай зямлі? Па-першае, гэта пасады, у абавязак якіх уваходзіла забеспячэнне вайсковых гарнізонаў, збор даніны, развядзенне коней. У Новагородчыне здаўна існавалі Новагородская гараднічая, Новагородскі ключ да ключа цягнула мядовая даніна, адна з галоўных данін у Великім княстве Літоўскім, і Новагородская канюшая. Да дадзенай групы пасад варта аднесці таксама Новагородскага цівуна, які адказваў, судзячы па ўсім, за вядзенне мясцовай гаспадаркі ў дварах і дворцах. Па-другое, гэта пасады і сялянскія службы, якія адказвалі за арганізацыю выканання любімай забавы князёў палявання. Новагородскі сакольнічы з падпарадкаванымі яму сакольнікамі. Яны кармілі сакалоў. Па-трэцяе, сялянскія службы, якія адказвалі за харчаванне князя, яго адміністрацыі гасцей. Пералічым іх. Гэта кухары. На новгородской земле захоўваліся доўгі час садоўнікі. Садоўнікі даглядалі сады і пастаўлялі да княжага стала розную садавіну. Садоўнікі пражывалі ў сёлах двара Паланая, у сёлах Нягневічы, Ваўковічы, Карэлічы, Роткавічы цяпер у Баранавіцкім раёне. Мяркуючы па даволі вялікай колькасці садоўнікам, новагородскія сады былі даволі вялікімі. Пшанічнікі, абавязак якіх уваходзіла вырошчванне такой збожжавай культуры, як пшаніца. Пшанічнікі пражывалі ў сёлах двара Паланая. Таксама гэты двор я згадваў уже не першы раз. Усе гэтыя катэгорыі займалі прывіляванае становішча сярод сялян. Заслугоўвае ўвагі наступны факт. Калі я не памыляюся, садоўнікі і пшанічнікі ў межах усяго Великого княства Літоўскага вядомы толькі на Новагородчыне. Мне цяжка растлумачыць асаблівы попыт мясцовых князёў на садавіну, а таксама на пшаніцу, якая ў плане вырошчвання з'яўляецца больш патрабавальнай, чым жыта. Ці не быў прыватнасці попыт на пшаніцу звязаны з асаблівай цягай мясцовых улад да вырабу пшанічных круп і асаблівых рэцэптаў піва. Ну, сапраўды, я пшанічніка больш нідзе на працягу першай паловы 16 стагоддзя, тым больш раней, у 15 стагоддзі, не знаходжу
ўжо ў межах Вялікага княства Літоўскага. Гэта унікальная спецыяльнасць, якая існавала толькі на Навагродчыне. Навагродскае княства было даволі тэхнічна развітым. У ім існавала вялікая колькасць рэдкіх, зноў жа, для ўсяго Вялікага княства Літоўскага спецыяльнасцяў. І гэта, на мой погляд, таксама спадчына княжацкага перыяду гісторыі Навагродка. Акрамя паказаных вышэй саконнікаў, кухараў, садоўнікаў, пшанічнікаў, тут дзейнічалі таксама муралі, лучнікі і вугольнікі. Вугольнікі давалі на замак вугаль. Муралі — гэта ж як і стрыхары, і мялоўнікі, якія адказвалі за будаўніцтва і паправку каменных будынкаў, вядомыя, напрыклад, у горадзе. Але зноў жа, гэта рэдкія сялянскія спецыяльнасці. Цікава, што ў некаторых рэгіёнах Навагродскай зямлі канцэнтрацыя названых рэдкіх спецыяльнасцей была вельмі высокай. У адным сяле Ваўковічы, я згадваю гэта сяло вышэй, пражывалі адразу 5 розных катэгорый сялян: садоўнікі, пшанічнікі, муралі, лучнікі і конюхі. Да 16 стагоддзя многія з гэтых рэдкіх спецыяльнасцяў страцілі сваё значэнне, і сялян, якія іх выконвалі, вялікі князь стаў дараваць у прыватныя рукі. Чаму я так падрабязна спыніўся на гэтых спецыяльнасцях? Я хацеў паказаць, што ўлада князёў-суверэнаў, а такімі былі навагродскія князі суверэнамі, яны былі паўнапраўнымі ў сваіх внутраных справах, праяўляла, як бы сказалі цяпер, інавацыйны падыход у тых галінах, якія датычыліся здавання патрэбаў і падтрымання статусу і становішча. Але калі гэты падыход прымяняўся да палявання і харчавання, то тым больш ён павінен быў выкарыстоўвацца ў ваеннай справе. У складзе ваенных кантынгентаў навагродскіх князёў, якія не ўнаследавалі княжскі трон ад бацькоў, а прыйшлі ад свайго бацькі, напрыклад, строкаў, маглі аказвацца ў вялікай колькасці баяры, якія яны прыводзілі з літоўскай зямлі. У ліку асоб, якія атачалі навагродскага і сіверскага князя Дзмітрыя Карыбата ў 1388 годзе, былі літвіны, напрыклад, Гірдзівіт і Майшэгал. Калі казаць пра Гаўса, яшчэ аднаго яго баярына, які даў род Гаўсовічаў, адзін са старажытнейшых родаў навагродскай зямлі, то гэта, хутчэй за ўсё, той літвін, які ці дзеці якога прынялі праваслаўе. Сярод тых князёў, якія маглі прывесці сваіх літоўскіх баяраў, Міхаіл Карыят Гедамінавіч, Вайдаты Таўцевіл Кістутавічы, Дзмітрый Карыбут Альгердавічы. Ёсць меркаванне, што сярод іх быў і Якша, згаданы ў сярэдзіне 14 стагоддзя, і якого некаторыя даследчыкі лічаць продкам Храптовічаў. Праўда, ёсць падставы сумнявацца ў гэтым меркаванні. Тут гэтыя баяры асядалі і пускалі корні. Для іх нашчадкаў навагродская зямля была ўжо радзімай. Такім чынам, па крайняй меры, з часу Карыята Міхаіла у навагродскай зямлі маглі масава пражываць уласна літоўскія баяры. Іх дзеці нашчадкі валодалі тут вотчынамі, але, што цікава, гэта рашуча не паўплывала на змены звыклых меж географа палітычнага ландшафту Вялікага княства Літоўскага. Навагродак пры Вітаўцы яшчэ не быў Літвой, хоць і стаў літоўскім. А вось пачынаючы з Вітаўта адбываецца істотная экспансія на тэрыторыі навагродскай зямлі літоўскай палітычнай эліты, якая карысталася тытулам пан. Я прывёў звесткі, якія адносяцца да першых панов-атрымальнікаў великакняжскіх дараванняў на тэрыторыі навагродскай зямлі. Гэта Ян Неміра, Пётр Сенька Гідэгольдавіч, Пётр Рачка Страцевіч, Юшка Гойцевіч. Да гэтага дадам, што ў 1434 годзе Жыгімонт адарыў Алекну Давойнавіча, перадаўшы яму сяло Малькавіча, цяпер у Ганцавіцкім раёне. Я дапускаю, што гэта тэрыторыя таксама была тэрыторыя навагродскай зямлі. Хоць я не да канца ўпэўнены, гэты факт трэба праверыць. Сярод іншых дараванняў Жыгімонта Кістутавіча другому сыну Яна Неміру Мікалаю на сяло Люлін, цяпер Лунін у Лунінецкім раёне. Зноў жа я дапускаю, што гэта тэрыторыя таксама ўваходзіла ў склад навагродскай зямлі. Раздача ўладанняў панам на тэрыторыі навагродскай зямлі стала яшчэ больш актыўнай пры Казіміры. Кніга Данін Казіміра, вось яе фрагмент, утрымлівае звесткі аб цэлым шэрагу дараванняў за 40-е, 50-е, 60-е гады. Сярод іх, і, дарэчы, вось это менавіта тыя старонкі, дзе зафіксаваны вось гэтае дараванне, сярод іх дараванні панам у тым ліку літоўскага паходжання Радзівілу Осцікавічу на сяло
Цешповок Нігневичі, Мартіну Хаштаўтовичу накуплю Задзвеі, сярод іншых атрымальнікаў Андрей Миколай Ян і Федка Немировичі, Олег Надавойнович, князь Глеб Даўгалдович, Івашка Вяжевич і іншыя. Мяркуючы па ўсім, Мартін Гаштольдавич, ён жа Гаштаўтович, меў сур'ёзныя намеры сканцэнтраваць некаторыя ўладанні на Новагородчыне. У 1460-х годах ён атрымаў дазвол на будаўніцтва двара ў Новагородку, а ў 80-х годах купіў землю ў Кузаневіча ў селе Крывічы, цяпер у Івеўскім раёне, над Нёманам. У далейшым намаганнем яго сына, магутнага магната Альбрэхта Мартиновича Гаштольда, у маёнтку Сідарава, цяпер гэта Ляхавічы, цэнтр раёна, будзе пабудаваны замак. Адно з сёлаў Любіч атрымаў віленскі вайвода і канцлер Михайло Кізгалавіч у 1465 годзе. Невядома, калі ва ўладанне сяла Скрова выступіў Станіслаў Гутальд, вотчыч гэтага сяла, які згадваецца ў другой палове 15 стагоддзя. У 1502 годзе дзейнічае Гутальд Михайловича Скробава, відаць, яго звалі Ян. Грыдзя, сын Яна Михайловича Скробава, фігуруе ў дакуменце з 1504 года. У мае задачы не ўваходзіць пералік усіх дараванняў панам, якія мелі месца на тэрыторыі Новагородскай зямлі. Адзначу толькі, што на гэтай тэрыторыі з другой паловы 15 стагоддзя адбываецца актыўны абарот зямельных уладанняў. У гэтым плане характэрны лёсы Нясвіжа і Міра. Гэта тэрыторыя, як я ўжо адзначаў, Новагородскага павета. Нясвіж у 1445 годзе быў дараваны Мікалаю Неміровичу, дарэчы, ім валодаў раней нейкі Клаўка, а ў 1492 годзе ён стане пасля Івана Вяжевіча ўладаннем Пятра Монтегірдавіча. Гэта яшчэ далёка да таго, як Нясвіж стане ўладаннем Радзівілаў. Мір у 1488 годзе, дарэчы, Нясвіж не спрадвеку быў ўладаннем гэтага роду. Мір у 1488 годзе быў завешаны ўдавой Пятра Сенькі Гедыгольдавіча, яе племянніку Юру Івановичу Ілінічу. Гэта тыя самыя Ілінічы. Уладаннікам Палонкі, Планечкі, якая належала ў 1437 годзе Пятру Рачку Страцевічу, у 1490 годзе з'яўляўся ўжо Олег Нарым, а ўжо ў 1501 годзе полацкі намеснік Станіслаў Глябович. Уладанні, якія належалі панам, мелі асаблівы статус. На гэта я хацеў бы звярнуць увагу. Уладаннік атрымліваў на іх шырокія правы. Па-першае, бестэрміновае валоданне на вечнасць. Права перадачы спадкаемцам у шэрагу выпадкаў і бліжнім. Гэта значыць не па простай лініі, але таксама і бліжэйшым сваякам. Права на свабоднае распараджэнне. Часта прапісваўся наступны статус уладання. Не вымуючы на нас гаспадаря некоторых платов, а не доходов, со всем правом и панством, со всем правом и пожитком, со всем правом и властностью, со всем правом и панством и властностью, как на нас держано к замку нашему, как на отца нашего короля его милости держано, как отец и брат наш короли их милости держали и вживали их и так далее. Звярнуў увагу, что великий князь передавал права панам на все складники уладания. Вось на якіх умовах у 1503 годзе правитель подтвердил маршалку и ахмистру великой княгини Войцеху Яновичу двор Дорогова, теперь это у Карелицком районе, и данники Хатеничи, вероятно, это Хатыничи Ганцевицкого района, хоть я не упевнены до конца, якія достались ему от яго будучей жонки Катерины, удовы Ивашки Гойцевича. Термин володания навеки вечное. Склад спадкаемцев ему и его паней, это значит жонцы, и их детям, и его ближним, и на потом будучым их щадкам. Склад уладання. Вось на гэта звярну увагу, які падрабязны пералік складовых часткаў гэтага уладання. Со всеми селами боярскими того двора, и слугами путными, и со всеми людьми тяглыми, и с данниками Хатеничи, и со всеми их землями пашными и бортными, и с дубровами, и с лесы, и сеножатьми, и ставы, и ставищи, и с млыны, и с вымелки, и с озер, и с реками, и с речками, и с бобровыми гоны, и зловы, и зловищи, и со всеми платы и доходы грошовыми, медовыми, куничными, и всякими иными поплатки и податки, которым колик именем могут быть названы або менены быти. Статус уладання. Мають пан Войтых, то двор вышеписанный, и села боярские, люди держате со всем правым и панством.
право на распоряджение. Волен пан Войтых и его наследки, то двор и села боярские, и люди данники отдать и продать, заменить, расширить к своему вжиточному и лепшему обернуть, как сам налепе разумеючи. Подобные дарования часто ликвидовали право мясцовага насельніцтва розных сацыяльных катэгорый на доступ да паляўнічых і лясных угоддзяў. Калі казаць у прыватнасці аб лясных угоддзях, то гаворка ідзе аб страце права браць дрэва і будаўніцтва на будаўніцтва і дровы. Наяўнасць такіх уладанняў была вельмі адчувальнай для ўсіх суседзяў. У рашэнні суда аб любецкіх ловах за 1499 годзе, якое я згадываў у самым пачатку даклада, прама гаворыцца, што ў вялікім княстве літоўскім сяляне, дараваныя прыватным уладальнікам з ліку паноў, губляюць права на валоданне паляўнічымі угоддзямі. І асабліва ў Літве. І відавочна, вялікі князь меў на ўвазе, што Новагародскі павет ператварыўся адзін з галоўных цэнтраў такіх дараванняў, нараўне з Літвой стаў часткай Літвы. Трэба лічыцца і з наступным фактам. Многія з гэтых паноў уваходзілі ў склад паноў-рады і былі падсудны толькі вялікаму князю. Літоўскія князі, атрымаўшы княжанне ў Новагародку, баяры і паны, перасяляючыся ў новагародскую зямлю, аб гэтым, як казаў вышэй, пераносілі туды і сваю культуру. Адным з важных складнікаў дадзенай культуры з'яўлялася вера. Нельга не заўважыць адну заканамернасць. У рэгіёнах, дзе панавала Русь, пазіцыя гэтай рускай культуры была у двух косцях. Маецца на ўвазе та культура правапераемнікамі, якімі з'яўляюцца сённяшнія беларусы і украінцы ў прыватнасці. Пазіцыі рускай культуры былі куды больш уплывовай, чым культура паганскай Літвы, нават калі апошнюю прадстаўляла ўлада. Дзеці ўнукі Гедыміна, якія станавіліся князямі ў рускіх рэгіёнах, як правіла, прымалі праваславе. Праваславе прыняў сын Гедыміна, новагародскі князь Карыят, хрысціўшыся пад імем Міхаіл. Прыняцце гэтай рэлігіі было прызнаннем старыны дадзенага рэгіёну. Старына праяўлялася ў падтрыманні існуючых інстытутаў улады, суда і кіравання і ў захаванні мясцовых звычаяў. Паводле старыны літоўскія князі ўзаемадзейнічалі з царквой. Значным фактам службы літоўскімі князямі, святым заступнікам мясцовай супольнасці было шанаванне імі рэгіянальных культаў і іх святынь. Загада вялікага князя Міхаіла Карыята Гедымінавіча, тады ўжо новагародскага князя, названага ў запісе лаўрышаўскага, вядомага лаўрышаўскага Евангелія, благаверным і хрысталюбівым, Юрый Болкавіч узвёў храм перанясення мошчаў святого Міколы, які з вялікай ступенню верагоднасці ідэнтыфікуецца з храма святого Мікалая ў сяле Нягнебічы. Гэта думка, абрунтаваная думка беларускага даследчыка, згадана неаднойчы Юрыя Барэйшы. Захаваліся звесткі аб наступным царкоўным укладзе Дмітрыя Карыбута-Альгердавіча на карысць царквы Святой Богородицы Лаўрышаўскага манастыра. Гэта запіс, зроблены ў самім Лаўрышаўскім Евангеліі. Гэта зусім не азначала, што літоўскія князі станавіліся русінамі і поўнасцю прывалі з літоўскай культуры. Усе прадстаўнікі кіруючага роду памяталі аб сваім паходжанні, некаторыя з князёў, тым ліку новагародскі князь Дмітрый Карыбут, падкрэслівалі сваё высокае становішча праз вызначэнне сябе як князя літоўскага. Але ўсё ж трэба прызнаць, што ў канкурэнцыі літоўскай, каталіцкай і рускай праваслаўнай культур паміж імі выбудоўваўся баланс адносін, праўда, на першых парах з некаторай перавагай рускай стыхіі. У перыяд правлення Вітаўта у Новагародку быў заснаваны парафіяльны касцёл. Відаць, менавіта ў ім адбылося вянчанне польскага караля Владзіслава Ягайлы і Соф'і Гальшанскай. Пра тое, што шлюб адбываўся ў 1422 годзе ў Новагародку, паведаміў Ян Лугаш. Вось гэта фота вядомага фотографа Яна Булгака. Гэты касцёл выразна і лёгка ідэнтыфікуецца на гэтай выяве. Калі казаць пра прыватныя ўладанні, то касцёл у вотчыне Неміровічаў у Селюбе існаваў прынамсі ў 1442 годзе. Ён захаваўся да нашых дзён. Усе мы яго бачылі. У 1449 годзе Мікалай Неміровіч перадаў для пабудаванага ім у Ішколцы, Ішколка, гэта цяпер Ішкальць Баранавіцкага раёна, касцёла Святой Троіцы, Дабравешання пра Святой Богородицы, Святого Мікалая, частку сваіх уладанняў і даходаў. Гэта той самы касцёл, які амаль у першапачатковым выглядзе захоўваецца і цяпер. Мікалай Неміровіч заснаваў касцёл і ў Нясвіжы. У 1442 годзе Юшка Гойцавіч у сваім маёнтку Крошына ўзвёў касцёл Божага цела святога Юрыя і святога Мікалая.
Яшчэ раней у 1437 годзе ва ўладанні Пятра Рачкі Страцевіча палонцы, зноў жа паўтараю, гэта цяперашняя Паланечка, па ўсіх дадзеных, быў заснаваны касцёл дабравешчання Прасвятой Багародзіцы, святых апостала Пятра і Павла і святого Юрыя. Праз пару дзесяцігоддзяў, калі меркаваць па вялікай колькасці данацый, на яго карысць, ён стане адным з самых ушанаваных каталіцкіх храмаў навагародскай зямлі сярод розных слаёў насельніцтва. Дарэчы, на гэта, здаецца, яшчэ не звярнулі ўвагу даследчыкі. Такім ушанаваным, якім для праваслаўных быў Лаўрушаўскі манастыр. Гэтыя данацыі рабіліся ў ратаванне душы данатараў, іх жонак, дзяцей, нашчадкаў, братоў, продкаў і слуг. Ва всякім выпадку захавалася некалькі дзесяткаў такіх вось данацый. Вось гэта цяперашні касцёл святого Юрыя у Паланечцы. Ну, па ўсіх дадзеных ён узнік на месцы таго касцёла, аб якім я казаў, заснаваным у 1437 годзе. Ну, здаецца, той касцёл, пра які я кажу, ён стаяў менавіта на месцы гэтага касцёла. Паланечка больш вядомая сваім палацам, радзівілаўскім палацам. А я б хацеў бы звярнуць увагу на вось гэтую святыню, якая ушаноўвалася вельмі актыўна і паводле свайго аўтарытэту яна не саступала Лаўрушаўскаму манастыру. Царкве Святой Багародзіцы, якой адрасаваліся правіла, уклады на карысць Лаўрушаўскага манастыра. Дарэчы, ў 1502 годзе пры гэтым касцёле было заснавана нават рэлігійнае брацтва, якое аб'ядноўвала мясцовых баяр і сялянаў. Як мінімум у 1483 годзе існаваў касцёл у сяле Мядзведзічы, цяпер Мядзведзічы Ляхавіцкага раёна. Гэта таксама тэрыторыя навагародскай зямлі. У навагародскай зямлі сінтэз дзвюх культур, літоўскай і рускай, набыў цікавыя формы. Вышэй гаварыў пра такі феномен, калі баяры католікі літоўскага паходжання маглі насіць імёны больш уласцівыя для праваслаўных. Напрыклад, Богданы, Вашка, Некраш, Пронь, Санька, Сенька, Хветка, Ходка. Гэта феномен не новы, бо у 1430-х, 40-х, 50-х, 60-х, 70-х годах такія формы імёнаў насілі ў тым ліку адны з самых уплывовых прадстаўнікоў літоўскіх паноў-католікаў. Івашка Маневідавіч, Івашка Вяжевіч, Пётр Сенька Гідакольдавіч, Федка Неміровіч. Всё гэта ліцвіны-католікі па сваім паходжанні. Некаторыя імёны уяўлялі сабой мясцовую брусілую форму хроснага каталіцкага імя. Вось. Хрысцілі як Сімона, а звалі яго як Сеньку. У іншых выпадках мы маем справу са свецкімі імёнамі, якія выкарыстоўваліся разам з хрысцільнымі. Ян, ён же Некраш. Некраш — это не хрысціянскае імя, хутчэй за ўсё, гэта нейкі аберэг, славянскі аберэг. Некраш — гэта, значыць, непрыгожы, каб злыя духі яго не краналі. Ці нават мянушкі. Напрыклад, хрысцільнае імя Пётр, як насіў Жабартовіч, а яго звалі Ходкай, Ходка. Асаблівасць мясцовай літоўскай культуры заключалася тым, што ў другой палове 15 стагоддзя на Навагародчыне маглі выкарыстоўваць замест хрысціянскіх імёнаў нават паганскія. Напрыклад, Войдзівіл, Ятылавіч, Ханевіч. Вось гэта адзін з землеўладальнікаў Навагародскага павета літоўскага паходжання. Высновы. Падыходзім да высноваў. Такім чынам, як адбылося, што навагародская зямля з пэўнага часу стала называцца Літвой, атаясамляючыся з літоўскай зямлёй? На мой погляд, гэта часткова звязана з перасяленнем на гэту зямлю значнай масы літоўскіх баяраў, якія прыйшлі сюды з літоўскімі князямі, што атрымлівалі новагародскае княжанне. Я згадваў пра гэтых князёў, гэта Міхаіл Карыят, гэта Дмітрый Карыбут і так далей. Ну, гэта і Вайдаты Таўцівіл Кістутавічы, браты Вітаўта. Частка першых такіх баяраў могла прыняць праваславие, а іх нашчадкі і сучаснікі маглі нават і забыцца пра іх літоўскае паходжанне, як, напрыклад, нашчадкі Гаўса, хаця гэта недакладна. Гаўсовічы былі актыўнымі данатарамі Лаўрушаўскага манастыра. Аднак літоўская ідэнтычнасць атрымала трывалай асновай пасля таго, як Літва і літвіны ў 1387 годзе прынялі каталіцкае вызнанне. Відавочна, з канца 14 стагоддзя мы можам казаць пра значнае распаўсюджванне на тэрыторыі
новагородскай зямлі культуры літвінаў, важным складнікам якой з'яўлялася рэлігія. Праўда, масавае перасяленне літоўскіх баяраў не прывяло да сур'ёзнай змены палітыка геаграфічнага ландшафту Великого княства Літоўскага, у прыватнасці да асамблення новагородскай зямлі з Літвой. Для гэтага патрэбны былі больш сур'ёзныя прычыны. І судзячы па ўсім, яны звязаны з экспансіяй на дадзеную тэрыторыю уплывовай палітычнай эліты літоўскага паходжання, тых яе прадстаўнікоў, які ўваходзілі ў бліжэйшае асяроддзе правіцеля. Гэта эліта стала з'яўляцца тут з часоў Вітаўта, прычым у зусім новай іпастасі, а менавіта буйных землеўладальнікаў з выключнымі правамі на іх уладанні. Колькасць гэтых уладальнікаў і уладанняў актыўна расла і ў часы Жігімонта Кістутавіча і Казіміра, пакуль на мяжы 15 і 16 стагоддзяў новагородская зямля па канцэнтрацыі такіх уладанняў і уладальнікаў не стане параўнальнай з палітычным цэнтрам Великого княства Літоўскага суседняй літоўскай зямлёй. Асаблівы статус уладанняў дадзенай палітычнай эліты, вялікая канцэнтрацыя гэтых уладанняў на новагородчыне рабіла іх прысутнасць вельмі адчувальнай. Звычайным землеўладальнікам, іх суседзям трэба было лічыцца з выключнымі правамі на зямельным уладанні паноў, іх выключнымі становішчам і ўплывам на мясцовае насельніцтва. У дадзеным выпадку трэба ўлічыць той факт, што новагородскія ўладанні для некаторых літоўскіх паноў былі галоўнымі ці аднымі з галоўных, як, напрыклад, Уселюб для Яна Неміры, яго дзяцей і ўнукаў. Сідрава для Альбрэхта Мартиновича Каштольда, цяперашні Ляхавіч. Важна таксама, што на землі гэтых паноў пераносілася мадэль асаблівага права, якому падлягалі дадзеныя паны, падсуднасць толькі вялікаму князю. Яно вядома з крыніц, у тым ліку, як і літоўскае права. Адчувальным быў уплыў названых паноў на падтрыманне каталіцкай культуры ў гэтым рэгіёне, якая суіснавала з праваслаўнай. У гэтым плане новагородская зямля стала як бы працягам суседняй літоўскай зямлі, яе часткай. Дзякую за ўвагу. Запытаю пра геаграфію новаградскай зямлі, тое, што вы паказвалі мапу новаградскага павета, мне заўсёды здзіўляла, што ідзея такая вельмі на поўдзень, яна распаўсюджваецца лезвеней да Палесся. Такое размеркаванне ўтварылася ўжо там 13-14 стагоддзі. Ці гэта магчыма яшчэ з часоў Кіеўскай Русі, такая традыцыйная тэрыторыя новаградскай зямлі, калі там Новаградак быў заснаваны у 11-12 стагоддзі, калі тут удзел сфармаваўся? Дзякую за пытанне. Праблема з межамі новагородскай зямлі існуюць. Ва всякім выпадку у мяне, па той прычыне, я гэту прычыну агучыў адразу, мне не да канца зразумела, дзе праходзілі рубяжы новагородскай зямлі на поўдні. Ці ўваходзілі, допустим, у склад новагородскай зямлі Лахва, вядомая, ці тыя ж Малькавічы, ці той же Лунін, па ўсіх дадзеных, на першы погляд, так. Але ёсць некаторае сумненне. Адносна старажытных межаў я прывяду звесткі з іпацеўскага летапісу. Я не памятаю дакладна, пад якім годам гэтыя звесткі выкладзены, калі Літва, якая ўжо валодала Новагородкам, пусціла пад Пінск сваю старажу. Гэта стаража дайшла да возера З'ята, а потым адступала да ракі Шчара. З'ята цяпер такого возера няма, але паводле дадзеных 16 стагоддзя захоўваўся отступ, паляўнічы отступ З'ята. Яго можна лакалізаваць, хаця не вельмі дакладна. Дык вось, ва всякім выпадку паварот на поўдні ракі Шчара, яна цячэ так своеасабліва. Спачатку на поўдзень, потым паварачвае на поўнач. Ва всякім выпадку вось гэты паварот Шчары мог служыць ужо ў 13 стагоддзі мяжой паміж новагородскай і прыватнасці пінскай зямлёй. Удзелы межавалі, хутчэй за ўсё, пінскай. Так. Але зноў жа кажу, я
не до конца упэўнены. Я не могу брать на себе адказнасць, сцвярджаць, што я упэўнены, што, напрыклад, тыя ж Малькавічы, тое ж Луніна, малое Луніна, цяпер лунінец цэнтр раёну уваходзілі ў склад Новагородскай землі. Гэта значыць, што межы Новагородскай землі даходзілі ажно да Прыпяці. Гэта яшчэ трэба высветліць. Я упэўнены, што, можа быць, некаторыя даследчыкі ведаюць, але я пакуль для сабе яшчэ гэта, ва всякім выпадку сабе, я гэта яшчэ не давёў і не даказаў. Дякую вялікі. Добра, тады, сябры, калі у вас ёсць нейкія пытанні, калі ласка, задавайце, пакуль у нас яшчэ ёсць час. Зараз паглядзім, ці ёсць пытанні у Зуме. Можно задавать? Так, так. Александр Иванович, вот вы зачитывали привилеи Витовта. Яны ж былі пэўны доўгі час на старабеларускай мове. Вось, ёсць такая дакладная мяжа, калі старабеларуская мова скончылася. Ведаеце, я стараюся, дзякую за пытанне, я стараюся выкарыстоўваць тэрмін рускі ў двухкосцях, так як гэты тэрмін выкарыстоўваюць крыніцу. Чаму? Таму што фактычна гэта старабеларуская мова, якая развіваецца, ці стараўкраінская мова, якая развіваюцца. Але тут павінен погляд і вынікі аналізу даследчыкаў, якія маглі б давесці, які комплекс дакументаў больш характарызуецца нейкімі старабеларускімі рысамі ці стараўкраінскімі рысамі, потому што мне, як гісторыку, недасведчанаму у гістарычнай лінгвістыцы, вызначыць, допустим, да якой традыцыі, якая развівалася, адносіцца той ці іншы дакумент, не зразумела. Гэта гістарычнае паняцце, з якім трэба лічыцца. Гэта гістарычнае наменне ў тым ліку і беларускай мовы. Вітаўт выдаваў дакументы на лацінскай мове і на рускай мове. Іншая справа, што дакументы на лацінскай мове яны былі больш такі ўрачыстыя, а дакументы на рускай мове такія драбнюткія, невялічкія, з вельмі скромным фармулярам. Гэта ўжо пры яго пераемніках, асабліва пры Казіміры, асабліва пры вялікім князе Александры, павялічыўся фармуляр, які засноўваўся на лацінскім узоры, але быў напісаны на выдатнай рускай, старабеларускай, стараўкраінскай мове. Але Вітаў сапраўды выдаваў дакументы, у тым ліку панам літвінам, напрыклад, таму ж Гаштольду на геранаіны, цяперашнія геранёны, на старабеларускай мове. Вітаўт выкарыстоўваў дзве мовы. Гэтак, дарэчы, як і ўсе і астатнія яго пераемнікі выкарыстоўвалі дзве гэтыя мовы, але з перавагай менавіта рускай мовы. Ва всякім выпадку, не вінаваціць у неаб'ектыўнасці, я магу спаслацца на польскага гісторыка Крzysztofa Петкевіча, які падлічыў колькасць дакументаў, якія выйшлі з канцылярыі Великого княства Літоўскага Александра. Ён правіў у 1492 па 1506 год. Ён прыйшоў да высновы, што, калі не памыляюся, 75% дакументаў былі выдадзены менавіта на рускай мове. Я могу пацвердзіць, што Гаштольды, Радзівілы, іншыя прадстаўнікі старых родаў, літоўскіх родаў, яны спакойна атрымлівалі дакументы на рускай мове і не заўжды прасілі дакументы на лацінскай мове, хоць ёсць выпадкі. Правда, гэта, дарэчы, выпадкі адносяцца да новых людзей, палітычнай эліты, калі яны прасілі адначасова дакументы на рускай ці лацінскай мове, ці аддавалі перавагу лацінскім дакументам. Напрыклад, Іван Семёнович Сапега, гэта русінскі род, яго вотчына ўвогуле знаходзілася на тэрыторыі цяперашняй Калужскай губерні. Сапегі зрабілі выдатную кар'еру, дзякуючы пасадзе пісара. Семён Сапега, першы вядомы сапег, ён займаў на той час не вельмі высокую пасаду пісара, але яго сын даслужыўся ўжо да самых высокіх пасад, а самымі высокімі пасадамі былі пасады ваеводаў. Ён даслужыўся, Іван Семёнович Сапега даслужыўся да пасады Віцебска, а потым падляшскага ваеводы. Ён прыняў, хутчэй за ўсё, каталіцтва. Дакладней так, ён спачатку, хутчэй за ўсё, прыняў унію.
потым каталіцтва. Дык вось ён меў дачыненне да канцылярыі, ён быў найвышшым сакратаром канцылярыі, і калі ён набываў маёнткі ці прасіў нейкія маёнткі вялікага князя, то аддаваў перавагу менавіта лацінскім дакументам. Гэта значыць, што такі вось неафіт, ён быў больш неабыякавы да мовы і прыватнасці лацінскай мовы, чым старыя літоўскія роды магнатаў. Так, і ось цяпер сучасны час палітычныя дзеячы правакуюць, гаворачы пра тое, што беларускі славянскі этнос эксплуатаваўся балцкім этносам. То есть усе паны былі ці жмуць, ці палякі. А так вось сапраўды у панстве гэтым колькасць гэтых паноў перабольшваў этнос каталіцкі, літоўскі, як вы кажаце, ці эксплуатаваліся славяне і славянскімі панамі. Ну, скажу так, калі даследаваць эліту Вітаўта, яго пераемнікаў, ажно да Жыгімонта першага старога, то трэба прызнаць, што большасць гэта літоўскія роды. Прычым гэта пэўнае кола родаў. Гэта не все роды. Гэта тыя роды, якія атрымалі высокія пазіцыі яшчэ пры Вітаўцы, і гэтай пазіцыі захоўвалі. Але гэта цэнтральны апарат. Але дзяржава існуе не толькі ў цэнтры, не толькі ў цэнтры палітычнага жыцця. Галоўныя пасады, дарэчы, у Вялікім княстве літоўскім гэта пасады не цэнтральных ураднікаў. Гэта не маршалак земскі, гэта не паскарбе земскі, это нават не канцлер. Это ваеводскія пасады, гэта рэгіянальныя пасады. Гэта самыя высокія. Жыццё кіпела менавіта ў рэгіёнах. І калі полацкая зямля, віцебская зямля, таксама смаленская, кіевская, валынская зямля захоўвалі свае ўласныя інстытуты, і вялікі князь абавязваўся улічваць гэтыя інстытуты, у тым ліку тыя, якія арыентавалі на аўтаномнае жыццё. Гаворка так нават і паставіць пытанне немагчыма. Эксплуатацыя, не эксплуатацыя. Мы разумеем, што дзяржава гэта абавязкова цэнтр палітычнага жыцця. Але цэнтрам жыцця былі не толькі двор вялікага князя, гэта былі у тым ліку рэгіёны, дзе супольнасці і асобныя індывіды маглі самарэалізоўвацца. Яны сапраўды самарэалізоўваліся. Дарэчы, можна паставіць пытанне, а чаму іх мы спачатку рэдка заўважаем пры двары вялікага князя. Можна паставіць пытанне такім чынам, што была нейкая палітычная дыскрымінацыя, іх не дапускалі. А можна паставіць пытанне інакш, а можа быць, яны і не хацелі туды інтэгравацца, паколькі маглі рэалізаваць сабе менавіта праз рэгіёны. Але я звярну увагу на які момант. Эксплуатацыя, допустим, палітычная эксплуатацыя аднім этнасам другого этнаса, гэта не пра Вялікае княства літоўскае. Усё тым, што русіны выконвалі самую галоўную, самую адказную службу разам з літоўскімі баярамі, ваенную службу. Што такое трымаць зброю, валодаць зброю? Гэта ўжо быць патэнцыяльна небяспечным. Гэта значыць, што русінам давяралі, таму што яны таксама былі баярамі. Возьмем, напрыклад, нават не будзем браць вялікую колькасць сотні дакументаў, сотні прывілеяў, якія захоўваюцца цяпер, напрыклад, у кнігах метрыкі Вялікага княства літоўскага. Возьмем, напрыклад, перапіс войска Вялікага княства літоўскага 1528 года. Там прадстаўлены землеўладальнікі і баяры, якія павінны выконваць ваенную службу не толькі уласна літоўскіх рэгіёнаў, гэта не толькі Вільня, Трокі, не толькі Жамойць, гэта і Полацк, гэта і Віцебск. Кіева там няма, былі прычыны, чаму Кіев не трапіў. Смаленска ўжо не было ў складзе Вялікага княства літоўскага. Гэта і цэнтральныя рэгіёны, і Навагародская земля, і Слонімскі павет, і Гародзінскі павет. Усе ўнутраныя паветы Вялікага княства літоўскага. Улада трымаецца на зброі. Гэту зброю насілі ў тым ліку русіны. Яны былі ў тым ліку апорай палітычнай сістэмы, якая ўтварылася ў складзе Вялікага княства літоўскага. Таму, канешне, так нельга ставіць пытанне.
гэта па-першае, па-другое, прапанаванне, напрыклад, там літоўскага ці жамойцкага этнаса. Ну, умоўна кажучы, таму што жамойц, я не ведаю, цяжка аднесці да нейкага асобнага этнаса. Вялікі князь у якасці ўзнагароды раздаваў сваім панам і сваім баярам не толькі пустыя людзі, але людзей. Я ўжо казаў, што яны адчуждалі частку сваёй улады. Яны перадавалі прыватным асобам, стымулюючы іх на далейшую верную службу. Дык у якасці тых падданых, якія траплялі ў прыватныя рукі, выступалі як літоўцы, так і жамойцы, гэтаксама і крусіны. Вялікія значныя уладанні атрымліваў, напрыклад, Канстантин Іванович Астровскі. Дарэчы, адносна Русіну вялікім княствам літоўскім, які займаў больш высокае становішча, афіцыйнае становішча ў іерархіі паноў рад, чым, напрыклад, віленскі ваевода. Альбрэхт Марцінович, амбіцыйны Альбрэхт Марцінович Каштольт. Гэта пазіцыя была створана спецыяльна вялікім князем, прымальна да гэтай асобы за яго вялікія ваенныя заслугі. Дык от, ён атрымліваў уладанні і на тэрыторыі літоўскай зямлі, і ў памежных рэгіёнах, і на тэрыторыі Русіі. Ён атрымліваў якасці даравання і сялян з Русіі, і сялян з літоўскай зямлі. Гэтаксама, як той жа Альбрэхт Марцінович Каштольт, яго канкурэнт, таксама атрымліваў уладанне і ўнутры літоўскай зямлі, і за межамі літоўскай зямлі на тэрыторыю Русіі. Інакш кажучы, існаваў нейкі кансэнсус палітычны паміж Літвой і русінамі у палітычнай сістэме Вялікага княства Літоўскага. І гаворка абсалютна не ідзе аб тым, што было панаванне нейкага аднаго этнаса над іншым. І эксплуатацыя, адпаведна, аднаго этнаса іншым. Наколькі я зразумела, там 13-14 стагоддзя, калі баярын атрымліваў у валоданне зямлю, то яго сын павінен быў атрымліваць ізноў пацверджанне, што гэта яго зямля ад князя. Стараліся, во всякім выпадку, так. 13 яшчэ не атрымлівалі, сталі атрымліваць з эпохі Вітаўта, это значит, 10 з канца 14 стагоддзя. З гэтага часу набірае сілу гэта практыка. Так, стараліся атрымліваць, хаця, калі у іх наяўнасці быў дакумент, ён захоўваўся ў архіве, гэты дакумент, калі раптам узнікаў нейкі канфлікт, і хтосьці сумняваўся ў праве на валоданне, ён таксама меў сілу. Але стараліся атрымаць у новага гаспадара, у новага вялікага князя яшчэ адзін дакумент для большай упэўненасці. А Жагімон Кістутавіч – гэта такая асоба, які, на гэта звярнулі увагу даследчыкі, які пацвярджаў ранейшыя ўладанні трошкі своеасаблівым шляхам. Ён як бы іх дараваў нанава. На самой справе ўжо меліся дакументы, і ўжо быў ажыццёўлены акт гэтага падаравання яго папярэднікамі. Але так, крыніцы паказваюць, што калі змянялася ўлада, яна в значнай ступені была персаналізавана, у новага правіцеля, у новага вялікага князя Літоўскага баяры, паны стараліся атрымаць яшчэ, на всякі выпадак, яшчэ адзін дакумент для большай значнасці і важнасці. У меня два вопроса. Один короткий. Использовался ли литовский язык в документообороте? Не, одразу скажу, не выкрыстовывался. И второй вопрос. Каким образом литовские элиты заняли руководящие должности в Новогрудском княжестве? Через военную экспансию или... Не, у Новогородской, вы маете на увазе який перыяд? 13 век. 13 век. Я думаю, что гэта ці экспансія, я на самой справе так думаю, ці просто ціск. Разумееце, як паказваюць цяперашнія падзеі, вельмі цяжка супраціўляцца узброенай масе і вялікай энергіі этой масы. Таму, хутчэй за ўсё, можа быць, нейкі дагавор за гэтым стаяў, але першым актам гэта быў акт ціску, нейкай экспансіі.
Ось. Як дамовіліся, цяжка сказаць у всякім выпадку. Ось. Але тое, што зброя адыграла вырашальнае значэнне ў гэтай справе, для мяне не выклікае сумнення. Ну, рэшце рэч, Міндоўг, вспомнім его біяграфію. Для того, каб дабіцца ўлады, ён перабіў сваіх сваякоў. Ось. Мы думаем, што ў адносінах да Новагродка ці там Слоніма ці Ваўкавыскаю паступаў бы інакш, вот, калі мясцовыя князі супраціўляліся. Да і потым мы бачым, у 13 стагоддзі вышэйшую ўладу прадстаўлялі толькі князі. Не гарады, не нейкія іншыя супольнасці, а толькі князі. Мы гэтых князёў заўважаем у летапісах, может быть, не ўсіх, а некаторых. Яны все ўжо знаходзяцца на службе ў Міндоўга, у Войшалка, вось, і ці нейкага там саюза паміж Данілам Галіцкім і Войшалкам. Вось. Это Глеб Ваўкавыскі, может быть, не Ваўкавыскі князь, Ізяслав Свіслацкі. Гэты Ізяслав Свіслацкі, хутчэй за ўсё, гэта той Ізяслав, які быў навагародскім князем, але ён ужо пазбаўлены Навагародка, ён ужо правіць у Свіслачы, гэта тэрыторыя цяперашняй Гродненскай вобласці. Это не тая Свіслач, якая не той населёны пункт, дзе захаваўся археалагічны комплекс, дзе Свіслач, Дняпровская Свіслач упадае ў Бярэзіну. Яны былі усе пасунуты на другі план. Напэўна, яны не супраціўляліся, таму што калі супраціўляліся, яны проста былі б вынішчаны. Ну, это правда жыцця. Ось. Тым больш, калі гаворка ідзе пра захаванне ўладу, пра экспансію гэтай улады і пра ўтрыманне гэтай улады. Ну, ось. Так, на жаль, ствараюцца дзяржавы. І так яны, на жаль, існуюць. Думаю, тут трэба яшчэ сказаць, што, я не спецыяліст, але тое, што улада Рурыкавіча увогуле таксама трымалася на нейкіх сувязях, што яны аб'ядноўваліся супраць агульнай нейкай небяспекі час ад часу, мелі эту падтрымку, а тут атрымаліся на перыферыі этой дзяржавы, калі яна так ужо была ў глыбокім крызісе, гэта дынастыя ўжо, па сутнасці, згубіла эту ваенную сілу, можна сказаць. Напэўна, хутчэй за ўсё так, тым больш, што мне здаецца, Новагародская зямля спачатку была пад уплывам, хутчэй за ўсё, галіцка-владзімірскіх князёў, але яны на пэўным этапе проста страцілі цікавасць да гэтай перыферыі, падзялілі паміж сабой, напэўна, на пэўным этапе, тады, калі літоўскія князі набылі нейкую сілу, Даніла Галіцкі прадніўся з Міндоўгам, дарэчы, прадніўся, не адразу, а тады, калі ён уже штосьці такое саліднае уяўляў. І хутчэй за ўсё яны падзялілі гэту сферу ўладу. Так можна меркаваць. Но сіла мела значэнне. Гэтаксама, як яна заўжды мела значэнне, мае значэнне і будзе мець значэнне. Я не паверу, што Міндоўг у адносінах да Новагародка, Слоніма, Ваўкавыска і Горадні быў такім цяхмяным, кроткім і вырашаў пытанне экспансіі дыпламатычным шляхам. Але дакладна вядома, што там вельмі вялікіх ваенных дзеянняў, як, напрыклад, з галіцкімі князямі не было там момант... Вялікія дзеянні адбываюцца тады, калі адна з бакоў супраціўляецца. А калі яна не супраціўляецца, тады нічога істотнага ў гэтым палітычным ландшафце і не адбываецца. Гэта таксама, як мангольскае нашэсце. Ці народы, тыя супольнасці, якія адважна абараняліся ад гэтай навалы, яны былі сакрушаны. Тыя, якія пайшлі на нейкія саступкі, яны атрымалі нейкую аўтаномію, нейкія правы, як, напрыклад, тыя ж Рурыкавічы, якія захавалі сваю эліту і якія сталі зброяй у руках тых же монгол. Судя по картам, новогрудские земли они были в Белой Руси, а по некоторым источникам Черной Руси. То в какой части это было и почему Черная Русь и Белая Русь? Все в тым, што вось гэтае паняцце Белая і Чорная Русь. Яны ў гэты час жыхарамі Великага княства Літоўскага не выкарыстоўваліся.
Ось. Тобто гэта не было найменне тым найменнем, якія карысталіся паданы Великого князя Літоўскага для вызначэння тых ці іншых рубяжоў палітычнага ландшафта. У гэты час паняцці белая і чорная Русь існавалі толькі ў заходніх крыніцах, у інтэлектуалаў захаду, калі яны спрабавалі нейкім чынам упарадкаваць свае веды, у тым ліку гістарычныя веды ў адносінах да далёкіх, загадкавых усходніх рэгіёнаў. Вось. То есть гэта не было саманайменнем, а чорная Русь это паняцце, гісторык это паняцце яшчэ больш складана, чым белая Русь. Хаця трэба сказаць, што паняцце белая Русь, дарэчы, гэта праблема номер адзін для беларускай гістарыяграфіі. У нас, на жаль, есть только одно монографічнае даследаванне, прысвечанае Белай Русі. Вось. Добрае даследаванне, але мне здаецца, беларуская навуковая супольнасць гісторыкаў павінна ўсё ж такі працягнуць даследаванне гэта складанага пытання, хаця бы потому, што гэта імя нашай радзімы. На гэтай ноце, я думаю, вельмі трапна мы можам скончыць. Дзякуй вялікі всім, што прыйшлі, паўдзельнічалі. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі.